По родной земли ходить люблю. Эх, Гродненская область, Новоградский район, мястэчка Любча. Старажытнае мястэчка Любча вядома з 13 стагоддзя. А назова паходзіць ад славянскага слова «люб» – «любимая». Гісторыя Любчы мне нагадвае індыйскае кіно. Про любовь. There's a place where lovers go to cry their troubles away, and they call it Lonesome Town, where the broken hearts stay. Lonesome Town. Князь Міндоўг подаровал Любчу своему любимому боярину Андрею Кияну, який утек от нелюбимого татарского плена. А пасля про шмат гадоў князь Вітаўт подаровал Любчу своей любимой жонцы Ульяне. А было гэта так. Князь Вітаўт вырашыў аддзячыць свайго слугу за добрую службу і даць яму 100 коп грошай. 100. Дзякуй. Что это ты казну разрабовываешь? Так, слуга, трымай яшчэ 100. Дзякуй. Такі ты сякі. Трымай яшчэ 100. Ах ты нягодник, что ты робишь? Да ты все княство разносить. Яшчэ 100. Дзякуй. Яшчэ. Дзякуй. Витовт. Яшчэ 100. Дзякуй. Ой, что он робит? Так дайшлі до 900. Жонка Вітаўта выбегла з пакою. Слуга сабраў грошыкі і ўсё жыццё быў удзячны жаночай сквапнасці. Князь Вітаўт падышоў да Ульяны і кажа: «Ну, Ульяна, что ты такое вырабляешь?» І падараваў ёй, каб памірыцца з ёю, мястэчка Любча. Як Любча потрапіла да Яна Кішкі, мне невядома. Але здаецца мне, што нехта яго так любіў, што падараваў яму Любчу. Тут ён і пачаў будаваць гэты Любчынскі замак. Той, хто любіць пісаць, той піша. А хто не любіць, ці не ўмее, той друкуе. Любча праславілася сваёй друкарняй, типаграфія, якую адкрыў Ян Кішка. Тут і пачалося. Чаму чорт у балоце сядзіш? Таму што прывык. Не дай Бог жыць у прымах і памерці на чужбіне. Адзін з'еш і вала, дык адна хвала. Вы здагадаліся, пра што гэта я? Менавіта у Любчы выйшла першая кніжка беларускіх прыказак і прымак. У Яна Кішкі была любимая дачка Ганна. Ганна выйшла замуж за свайго любімага, князя Радзівіла. І Ян Кішка падараваў ім мястэчка Любчу. А так, як колись князі хадзілі ў госці не толькі там кавы папіць ці гарбаты, а яшчэ і мячом памахаць, то князь Радзівіл вырашыў пабудаваць тут абарончы замак па ўсіх правілах ваеннага мастацтва. І пабудаваў. На тэрыторыю замка не магла прасачыцца ні адна мышка, таму што яго абаранялі 4 моцныя вежы і глыбокі роў з вадою. Так што мышка буль-буль, а свод папярэджвае.
ратаванне тапельцаў справа рук саміх тапельцаў. 安静的森林，海浪的声音。2001封建音乐，明天，明天。У рву жылі жабкі, а ў вежах салдаты, рыцары, воі. І каб яны не сумавалі, для іх пабудавалі лазню. О! А ў вежы гадзіннік з боем. Вось гэтая брама уездная, а тая брама не выездная, а абарончая. А паміж гэтымі двумя брамамі да гэтага часу гуляе Магдебургскае права мястэчка Любча. Дарэчы, якое падараваў кароль Рэчы Паспалітай Жыгімонт Ваза III беларускаму шляхцічу Яну Кішку. У давесак да Магдебургскага права Любча атрымала свой герб, на якім 3 залатых крыжы, 2 звычайных нёманскіх ласосі і 1 срэбная падкова мірна ўжываліся на блакітным полі. Жыццё кароткае, а мастацтва вечнае. Гэта разумелі гаспадары замка. У іх тут была кунсткамера, у якой былі ювелірныя вырабы, упрыгожванні розныя, а яшчэ старажытныя матэматычныя прылады. Збіралі розныя там компасы, рукапісы, любімыя мастацкія палотны. Памятаеце ту срэбную падкову на гербе Любчы? Дык вось, не выратавала яна Любчу ад маравой язвы, якая ў 17 стагоддзі абрушылася на горад. Кажуць, вымерла ўсё мястэчка. Таму Мінздраў папярэджвае: мыйце рукі перад ужываннем ежы. Не ўратавала срэбная падкова і замак. Шматлікія войны прывялі да таго, што кунсткамера была разрабаваная, і экспанаты яе упрыгожвае цяпер знакамітыя музеі Варшавы і Лёндану. Я думаю, у Луры таксама ёсць нешта з мястэчка Любча. Напрыканцы 19 стагоддзя мястэчка Любча перайшло да землеўладальніка Эдуарда Фальцвейна. Прашу не блытаць з Фольксвагенам. І ён на падмурках замка пабудаваў белакаменны асабняк. Чым Любча падобна да Грэцыі? Ды таму, што ў Любчы, як і ў Грэцыі, ўсё ёсць. Нават растуць грэцкія арэхі. Вось у гэтым парку, які пасадзіў Фальцвейн, таму што ён вельмі любіў прыроду. Налетай, падзешавела, было рубель, стала 2. Хто купіць абаранка ў пачку, той атрымае вадакачку. Вось такія менавіта зазывалкі гучалі на Любчанскай плошчы. Тут адбываліся знакамітыя любчанскія ярмаркі. Ох, і любіў пагуляць народ. Працавалі шынкі, бровары,
прыязджалі агітбрыгады, у склад якіх уваходзілі акторы знакамітых пагарэлых тэатраў, налібоцкія мядзведзі і знакамітыя скамарохі. Вось тут была прыстань. Стаялі лодкі, цэлая флатылія, іх нават здавалі ў аренду. Па тых часах гэта быў самы сапраўдны порт, варота судаходства края, аж да самай Прусіі. Moon River, wider than a mile, I'm crossing you in style someday. Old dream maker, you heartbreaker, wherever you're going, I'm going your way. Waiting round the bend, my huckleberry friend, Moon River and me. І так у Любчі любять історію, дискотеки, герби, судаходства, рыбалку і шмат чаго яшчэ. А я люблю хадзіць і глядзець, і мне трэба ісці шмат куды яшчэ. Ну што, я пайшоў? I'll be back, но па саран, да сустрэчы!